Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Вясенняя пасяўная на фінішы. Гаспадаркі засеялі звыш 90% плошчаў, адведзеных пад яравыя зерневыя і зернебабовыя культуры. Вясенні марафон уборкі. У Мінскай вобласці працягваецца месячнік па навядзенню парадку на зямлі. Медыя-старт у прафесію. У Маладзечне прайшоў абласны семінар-практыкум у рамках сумеснага праекта Мінаблвыканкама і факультэта журналістыкі БДУ. Вясенняя пасяўная на фінішы. Пад яравыя зерневыя і зернебабовыя культуры ў раёне адведзена без малога 4800 гектараў. Гаспадаркі засеялі звыш 90% гэтых плошчаў. Сёлета сяўба пачалася ў трэцяй дэкадзе сакавіка. Стаўку аграрыі зрабілі ў асноўным на яравы ячмень. На палях працуе энерганасычаная тэхніка. Загадзя вяскоўцы паклапаціліся і пра абнаўленне насеннага фонду. Азімыя зерневыя і рапс сёлетнія халады перанеслі добра. Сёння ў гаспадарках вядзецца работа па назапашванню вільгаці, падкормцы азімых зерневых і азімага рапса. А калі ўсталюецца адпаведная тэмпература, аграрыі прыступяць да сяўбы кукурузы і цукровых буракоў. Вясенні марафон уборкі. Месячнік па навядзенню парадку на зямлі праходзіць у Мінскай вобласці з 20 сакавіка па 30 красавіка. А першы суботнік адбыўся ў раёне на добраўпарадкаванні жывёлагадоўчых аб'ектаў. Цёплае надвор'е садзейнічае правядзенню работ на тэрыторыях суб'ектаў гаспадарання, населеных пунктаў і прыватных сядзіб. За зімовыя месяцы на зямлі назбіралася смецце, леташняе лісце і сухія галінкі дрэў. Работнікі камунальніка штодзённа выходзяць на свае ўчасткі, каб навесці чысціню на вуліцах, у дварах, у месцах агульнага карыстання. Працы хапае, але многае залежыць і ад саміх жыхароў. У горадзе дастаткова урнаў для смецця, але на зямлі з зайздросным пастаянствам з'яўляюцца пластыкавыя бутэлькі, паперкі, акуркі ад цыгарэт. Просим жильцов относиться с уважением к работе дворников, не выбрасывать бытовые отходы в мусорки, которые находятся возле подъездов, не выбрасывать пищевые отходы с окон домов. Особенно проблема эта чувствуется по адресу Волынца 4А. Есть проблема еще курения. Наши курильщики не жалеют труд дворников, выбрасывают окурки как на улично-дорожной сети, это заметно на перекрестках, где в прилавковой зоне собирается куча окурков, так и с окон жилых домов. 100 человек, конечно, мало для уборки. Нужна помощь еще и субъектов хозяйственного, особенно объектов торговли, которые не занимаются содержанием прилегающих территорий. Спецыялістамі Маладзечанскага занальнага цэнтра гігіены і эпідэміялогіі штодзённа праводзіцца кантроль за санітарным станам тэрыторый населеных пунктаў, прадпрыемстваў і арганізацый. Большасць суб'ектаў гаспадарання без лішніх напамінаў прыступае да навядзення парадку на зямлі пасля зімы. На вытворчых территориях заўсёды знойдется, куды прикласти руки и сродки. Для субъектов хозяйствования это расстояние, прилегающей территории, в которой мы наводим порядок, до 30 метров от границ своего участка. Для граждан, физических лиц, это до 10 метров. Прилегающей территории наводится порядок либо до проезжей части, либо до тротуара. Спецыялісты санітарнай службы раёна аддаюць перавагу прафілактычнай і растлумачальнай рабоце з калектывамі. За парушэнне правіл добраўпарадкавання прадугледжваецца адміністрацыйная адказнасць і нядбайным гаспадарам прыйдзецца плаціць рублём. За нарушение правил благоустройства предусмотрена административная ответственность. По части 2 статьи 22.10 на индивидуальных предпринимателей от 10 до 50 базовых величин, на юридических лиц от 20 до 100 базовых величин, на физических лиц до 25 базовых величин. А также за нарушение санитарно-эпидемиологического законодательства по статье 17.5 на физических лиц до 30 базовых величин, на индивидуальных предпринимателей до 200 базовых величин, на субъектов хозяйственных юридических лиц до 500 базовых величин. С февраля месяца нами выдано по тематике именно наведения порядка 168 указаний на 295 объектах хозяйствования. В основном все наши субъекты хозяйственные активно включаются в работу и приводят в надлежащее состояние свою территорию, а также прилегающую.
к сожалению, есть те субъекты хозяйственные, которые не соблюдают санитарно-эпидемиологическое законодательство. Так, на сегодняшний момент уже порядка 10 субъектов хозяйственно привлечено к административной ответственности, и 6 протоколов направлено в суд Молодеченского района. Штогод расце колькасць мігрантаў, якія прыязджаюць у нашу краіну для працаўладкавання, паведамілі ў Міністэрстве ўнутраных спраў. Асноўную частку замежнікаў, якія прыехалі ў Беларусь працаваць, складаюць грамадзяне Туркменістана 48%, Расіі 10%, Украіны 9%. У МУС адзначылі, што прыцягненне кваліфікаванай замежнай працоўнай сілы – адзін са спосабаў падтрымаць баланс попыту і прапановы на нацыянальным рынку працы. Беларусь адкрыта для замежных гасцей, аднак парушэнні міграцыйнага заканадаўства не застануцца без увагі праваахоўнікаў. На сегодняшний день на территории Молодеченского района живут и проживают 462 иностранных гражданина, которые были привлечены в качестве иностранной трудовой рабочей силы. Хочу обратить внимание, что данных людей привлекают как государственные организации, так и частные. В настоящее время особым спросом пользуются специальности, на которые не требуется спецразрешения. Данные специальности указаны в перечне, и который ежегодно обновляется. Сельскохозяйственная, строительная организация привлекает иностранную рабочую силу на территории нашего города и района на постоянной основе. В связи с этим я хочу обратиться к нанимателям о том, чтобы они не забывали в течение 3 рабочих дней уведомлять Управление по гражданству и миграции с помощью e-послуга уведомления о прекращении трудовых договоров, либо о их регистрации. На тэрыторыі Маладзечанскага района прайшло спецыяльнае прафілактычнае мерапрыемства «Зялёны шчыт». Яго мэтай стала прадухіленне палаў сухой травы і пажараў у прыродных экасістэмах. Ратавальнікі правялі сустрэчу ў працоўных калектывах, нагадалі пра небяспеку і шкоду, якую нясуць загаранні ў экасістэмах, а таксама пра адказнасць за незаконнае выпальванне сухой расліннасці. На тэрыторыі Красненскага і Лебедзеўскага сельвыканкамаў прайшлі рэйдавыя мерапрыемствы. Работнікі МНС разам з іншымі суб'ектамі прафілактыкі звярнулі увагу на тыя ўчасткі, дзе існуе небяспека ўзгарання. У Маладзечанскім ГРАНС расказалі, што ў нашым раёне па стане на 3 красавіка адбылося 36 загаранняў у природных экосистемах. В рамках этой акции работники Молодеченского горрайотдела совместно с заинтересованными субъектами профилактики проводятся рейдовые мероприятия по выявлению пожароопасных участков, а также мероприятия по предупреждению возникновения загораний в природных экосистемах и гибели людей от них. А основная причина пожаров в природных экосистемах – это неосторожное обращение с огнем, человеческая беспечность. С 6 по 10 красавіка ДАІ праводзіць рэспубліканскае прафілактычнае мерапрыемства, накіраванае на павышэнне бяспекі перавозак пасажыраў аўтамабілямі таксі. Мэта акцыі прадухіліць парушэнне правілаў дарожнага руху і аварый з удзелам таксі. В прошлом году водителями автомобилей такси совершено 108 дорожно-транспортных происшествий, в которых 2 человека погибло, 113 получили ранения различной степени тяжести. Наряды ДПС возьмут на контроль соблюдение водителями автомобилей такси, безопасных условий перевозки, правил дорожного движения и эксплуатации транспортных средств. В случае выявления нарушений, связанных с порядком допуска водителей и неисправного транспорта к перевозке пассажиров, руководители организаций перевозчиков будут привлечены к административной ответственности. Напоминаем о повышенной ответственности перевозчиков за жизнь и здоровье пассажиров, необходимости строгого соблюдения всеми участниками дорожного движения установленных правил. Медыя старт у прафесію. На базе 10-й гімназіі «Маладзечна» прадстаўнікоў творчай моладзі школ і каледжаў сабраў пілотны праект Галоўнага ўпраўлення ідэалагічнай работы па справах моладзі Мінскага аблвыканкама і факультэта журналістыкі Белдзяржуніверсітэта. Аб усім больш падрабязна ў рэпартажы нашага карэспандэнта. Няхай ва ўсе сферы сёння актыўна пранікае штучны інтэлект, развіваюцца лічбавыя тэхналогіі, з'яўляюцца новыя сучасныя сервісы, але творчыя прафесіі нікуды не знікаюць. І не змяншаецца колькасць жадаючых атрымаць дыпломы тых жа выпускнікоў журфака. А першыя крокі ў прафесію дзеці і падлеткі робяць яшчэ ва ўстановах адукацыі. Школьныя друкаваныя газеты, вучнёўскія тэлерадыёрэдакцыі, работа з сайтамі. І ў выніку перад паступленнем на выбраны факультэт у абітурыента ўжо збіраецца пэўны портфолио з уласнымі матэрыяламі.
В нашей гимназии номер 10 есть своя газета «Початок», также есть свое телевидение ТВ-10 и присутствует свое радио. Многим учащимся профессия журналиста очень привлекательна, поэтому они планируют связать свое будущее именно с этой профессией. Падчас сустрэчы з моладдзю выкладчыкі студэнты журфака расказвалі пра тыя спецыяльнасці, якія можна атрымаць на выбраным факультэце і магчымасці, якія з'яўляюцца пры працаўладкаванні. А каб адчуць усю атмасферу навучання ў прэстыжным універсітэце Беларусі, для патэнцыяльных абітурыентаў ладзяцца 2 разы на год спецыяльныя камандзіроўкі. Школьнікі вучацца разам са студэнтамі, наведваюць усе мерапрыемствы пасля лекцый практычных заняткаў, але ў кожнага са студэнтаў свой шлях у прафесію. Поступить на факультет журналистики было моей мечтой на протяжении всего 11 класса. Как-то случайно я попробовала себя в роли юнкора от молодеческой газеты, и тогда поняла, что больше не хочу расставаться с профессией корреспондента. Поэтому начала готовиться к поступлению, и вот я уже студентка 1-го курса, уже даже прошел 1-й семестр, сдана 1-я сессия. И я хочу сказать, что разочарования в профессии нет вообще никакого, потому что мне очень нравится учиться. Самыя цікавыя моманты мерапрыемства – гэта, зразумела, майстар-класы. Іх было шмат. Выкладчыкі дзяліліся сакрэтамі прафесійнага майстэрства ў самых розных накірунках. Паказвалі і расказвалі, як мабільны журналіст можа стварыць поўны цыкл контента навін з дапамогай смартфона, як нейраблогеры паспяхова выкарыстоўваюць штучны інтэлект, як цікава падаць нават самую звычайную інфармацыю. Моя задача здесь сегодня – провести мастер-класс, показать детям, как можно красиво говорить, как настраивать свой голос, что для этого нужно делать, какие упражнения выполнять в том числе. Ну, если будут вопросы, то рассказывать еще о работе на радио и телевидении, делиться своим профессиональным опытом. Адаптироваться на журфаке. Ни у одного студента еще не было проблем адаптации на журфаке, когда он поступает. Наш факультет самый творческий. Наш факультет ведущий, можно сказать, единственный в стране. И у нас достаточно много разноплановых направлений, где студент может развиваться. Это и студенческие СМИ, телевидение, радио, и газеты, и журналы. Это и конкурсы песен, танцев. Много всего, где студент может проявить себя. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ. Справы духоўныя. Католікі стараюцца не прапускаць святочныя службы з нагоды наступіўшага свята Вялікадня, а праваслаўныя сустрэлі вербную нядзелю. Першая ўрачыстая літургія адбылася ў новым будынку храма Ражства Хрыстова ў 6-м мікрараёне горада, менавіта ў свята ўвахода Господа ў Іерусалім. З галінкамі вярбы і веры ў душах са светлым настроем пераступалі прыхажане парог царквы. Многія з жыхароў упершыню пабывалі ў гэтым храме. Месца хапала ўсім, і служба прайшла на адным дыханні. Сваю лакацыю на другім паверсе заняў хор. Акустыка выдатная. Настаятель прыходу храма протыерэй Мікалай Саўчук нагадаў усім пра сэнс свята. Падзякаваў тым, хто дапамагае ў будаўніцтве царквы. Пажадаў, каб людзі не баяліся упусціць у сэрцы Хрыста, асвяціў і вербныя букеты. А з панядзелка 6 красавіка распачаўся перадвелікодны тыдзень, самы строгі за ўвесь час Вялікага паста. Падчас яго веруючыя ушануюць і свята Благавешчання. Царква ў гэты перыяд заклікае веруючых пакінуць бытавыя другасныя клопаты і прайсці апошнія дні і гадзіны зямнога жыцця з Хрыстом. Кожны дзень тыдня адбываюцца асобыя службы, якіх не бывае ў іншы час царкоўнага года. Прыхажане храмаў стараюцца больш увагі ўдзяліць малітве, прыйсці на споведь і хоць колькі часу папасціцца, каб са светлымі думкамі і душой сустрэць самае галоўнае свята календара праваслаўнай царквы – Уваскрэсенне Хрыстова. У 6-м мікрараёне горада мяркуецца, што і асвячэнне велікодных страў, і усяночная служба 12 красавіка таксама адбудуцца ў новым будынку храма. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.